Вітанкі, меня зовут Катерина, гэта канал Кот-Кот. І так, брама Балдура 3. Як заўжды, невялічкая прадмова. Я шчыра выбачаюся, што нідзе нічога не пісала, не посціла. На жаль, мецеазалежнасць гэта такая вельмі непрыемная рэч. Мне было не тое, што канкрэтна нейкая надвор'е на мяне ўплывае, а вось гэтыя рэзкія змены, перапады, і якраз такі вось яны асноўная мая праблема. У нас у горадні такое было, што некалькі гадзін сонца паліць, потым некалькі гадзін дождж, потым зноў сонца, і так кожны дзень, і арганізм мой вельмі дрэнна да гэтага адаптуецца. І мне проста вертыкальна было цяжка знаходзіцца, не тое, каб штосьці, я не ведаю, проста размаўляць. Ось. І таму увогуле я проста ляжала, зараз мне лепей, але ўсё роўна я штосьці зраблю, трэба адпачываць. Штосьці зраблю, трэба адпачываць, таму што галава пачынае балець і кружыцца, вочы і гэтак далей, гэтак далей. Але мне ўжо лепей, пастараюся неяк штосьці пачаць рабіць. І, як я і казала, у нас цэлая купа дэмак, якія не прагледжаныя, якія не пройдзеныя. Трэба гэта якраз такі выпраўляць. Але вот сёння мне хочацца пачыліць, мне хочацца заняцца чымсьці, што я вельмі люблю, гэта пагуляць у Baldur's Gate 3. Мая яшчэ праблема з гэтай гульной у тым, што яна стала для мяне як узнагарода, і я такая, раз я нічога не раблю, значыць я не магу гуляць у гэту гульню, хаця я ведаю, што гэта лухта, але што ты зробіш, больная галава. Адразу скажу, што у нас тут змена мовы, гэта быў, як яны напісалі, фікс, як там было, комнатнай тэмпературы, вось, і якраз такім пасля яго я не памяняла мову, не змяніла, не дадала, таму мы пагуляем на той, якая ў мяне базава стаіць. Нічога страшнога, потым інакш зраблю, і трэба нагадаць, хто у нас, што ў нас і як было. Бо адразу скажу, гэта пасля 8-га патчу. То бок, што я зрабіла? Я перагуляла тую частку, якая ёсць на канале, нават трошкі далей зашла, таму што патч 8 выйшаў, і мне хочацца паспрабаваць вось гэтыя новыя класы па чарзе. Спачатку я нагадаю, што у нас з вамі гэта цёмная спакуса, якраз такі, прычым пры тым, што я взяла класічнага, то бок у нас цмока народжаная. Я нагадваю, што ў меня чэлендж, я хачу атрымаць ачыўку, а гэта у нас ачыўка даецца, калі ў персанажа ёсць усе 12 класаў, пры гэтым ён ні разу іх не зменіваў у Джергала, то бок вось. Узровень ёсць, новы клас, узровень, новы клас і гэтак далей. Ось, і пакуль што, як вы можете заўважыць, я трошкі змяніла аутфіт маей гераіні, што я зрабіла гэта проста так, я абнесла нябожчыка, і што вы мне зробіце? Гэта гульня пра тое, каб абносіць нябожчыкаў. Гэта аутфіт дроў, я нагадую, што праз асаблівасці тых класаў, якія ёсць, я потым нагадаю, якія. Так, мы вось нейкія абладаванні, так, не можам цяжкія насіць, таму вось проста або лёгкая нешта, або адзенне. І я проста выкарыставала фарбу, якая была, так як у меня куплена DLC, там DLC, гэта артбук, гэта музыка і некаторыя касметычныя штукі, вось. І там была у нас фарба, смачыны колер, неяк так называецца, і вось гэта чорна, чырвоны і залаты. І я проста гэтыя бадавання дроў пафарбавала. Выглядае вельмі крута, улічваючы яшчэ з колерамі гераіні. Што на ёй ёсць? Гэта размова з мёртвымі, гэта амулет, які мы здабылі, калі прайшлі
квест маленькі джаргала. Боты стандартныя, і у нас ёсць пальчаткі, а вось гэта пальчаткі, якія па сутнасці яны не тое, каб патрэбны, таму што ў нас са зброі-то асабліва таксама нічога няма, таму што есть абмежаванне па класам. Але я вось яе взяла такую палку. Як вы бачыце, тут прикольна ёсць рыса ў гэтай палкі. Яна можа абвіць путамі чалавека, істоту, якую мы ударам, і то бок затрымаць яго. Гэта вось якраз такі, чаму б не. Дальше у нас ідзе, што вось, тут мы нічога асабліва я вам не скажу, таму што у нас просто будуць па першаму ўзроўню кожнага класа, а тут уже будзе цікавей. Пераходзім да нашай Shadow Heart. Цікава, мова змянілася, а імя, як бачыце, не. Прикольна. Добра. Shadow Heart, пакуль што у яе у нас есть якраз такі даспех, які даносіць дадатковыя страты, якраз такі у нас чым? Праменьчыкамі у нас ёсць такое. І я ёй змяніла дзіту, пакуль што такая у нас ёсць. Я хачу потым трошкі іншае змяніць, але гэта будзе далей, мы яшчэ іх не знайшлі на тое, што я хачу. У нас што яшчэ ёсць? У нас ёсць вось такая прикольная палка-капалка, а гэта, мне падаецца, я гэта ў запісу прапусціла. Гэта калі мы пачынаем квест герцага Рэвенгарда, калі мы там яго першую частку паспяхова праходзім, нам даюць на выбар розную зброю, і вось так як. Я зраблю ў гэтым праходжанні штосьці для сябе новае, а якраз такі я за Shadow Heart гуляла у адном з сваіх праходжанняў, і яна ў мяне больш была, ведаеце, як танк, умоўна кажучы, і ў асноўным яна апіралася на фізічную сілу, але ў гэты раз мне трэба будзе яе зрабіць больш вось выкарыстоўваць эмоцыі як клірыка, больш потым я яе яшчэ змяшаю з чараніком. Так што вось гэтая штучка нам патрэбная, але нам будзе патрэбна рыса, гэта каб трымаць дзве рукі. У нас абарукі ёсць такая класная рыса. Зноў жа нічого тут не мянялі. Вось, а што па яе класу? Па яе класу будзе у нас, я адразу ось так паставлю, гэта, калі хтосьці не ведае, вось мы патч дадаў класную падклас для клірыкаў, гэта клірык смерці. Уху! І якраз такі у клірыка смерці ёсць вельмі прикольная, не, тут он так не пакажа, а вось тут она пакажа. Прикольныя заклёны. І так, у нас ёсць замовы. Дарэчы, замова гэта не заказ. Замова гэта заклён па-беларуску. У Baldur's Gate 3 ў перакладзе мы замовамі называем cantrip, то есть гэта тое закляцце, якое не патрабуе ад вас ресурсаў, то бок гэта тое, што вы на падкорцы ведаеце. І у нас ёсць вось замовы, якая для гэтага класу, падкласу падыходзіць. Вот, гэта звон і гэта вау. Чаму яна добра спалучаецца з нашым падкласам? Праз тое, што у нас мы клірыкі смерці, нам дае класную дадатковую фічу, а гэта вось гэты заклён, вось гэты заклён, вось гэты заклён. Карацей, некраманскія заклёны у нас замест адной мэты, цэлі, нашага аднаго ворага, яны могуць біць адразу двух. У нас уже вось гэта есть прикольная штука. Нам, правда, яна вельмі сітуацыйная, бо нам патрэбны нябожчыкі, бо яна ўзрывае памёрлых. А ўсе, хто побач, яны таксама атрымліваюць нейкі дамаг, то бок круцяк. Вось, але пака мы тут нічога асаблівага я не, зноў жа,
Нам потым будуць патрэбны вось якраз такі гэты заклён можна будзе выкарыстоўваць. Магчыма, вось гэты мы таксама возьмем, але гэта ўжо трошкі, калі ў нас будзе больш узроўнем. Пакуль што мы на 3 ўсё ж такі ўзроўні. До 6 ўзроўня я 100% буду развіваць як проста клерыка, а потым уже пакрысе трэба будзе дадаваць ёй асаблівасці уже чараўніка візарда. Чаму? Таму што ў візарда таксама есть падклас некрамантаў, то бок мы свае магчымасці яшчэ і падсілім. Што яшчэ? Цікава, так, калі вы клірык і вы абіраеце сябе напрамак, чаму вы будзеце служыць, вам дадаюцца прыкольныя вось Божья дапамога. Я вельмі люблю рабіць Shadow Heart клірыкам, боже, як ён правильно называецца, вот я не успомню. Карацей, гэта у яе ёсць дадатковая Божья дапамога, калі яна выкарыстоўвае маланкі, гром і гэтак далей. То бо яна такая метеа клірык, калі можна сказаць. І тут тое ж самае па сутнасці, але будзе вось у гэтых заклёнах смерці, якія ў нас будуць. То бок, што гэта значыць? Гэта значыць, што у нас будзе дадатковая атака. Мы яшчэ вось бахнем ад 7 до 29, у нас будзе шкоды ад смерці. Я нагадваю, што гэтыя Божьі дапамогі, яны абмежавана іх колькасць, калі нашае баство такое, давай я яшчэ далонькай прахлопну тых, хто табе не падабаецца. Але яны аднаўляюцца пры кароткім адпачынку, і чым вышэй узровень клірыка, тым больше у нас такой боскай дапамогі. Класна? Класна. Нагадую, што все рэагавання паставце вось гэтыя галачкі, бо яны, калі няма галачкі, ён аўтаматычна ваш персонаж гэта будзе рабіць, а гэта не заўсёды нам падаходзіць, таму на ўсіх персонажах паставце, што быў запыт. Што ў нас дальше з Лейзель? Як я і казала, мой план чыста дзявочая група, як было. У Лейзель я взяла ее таксама новы падклас, гэта Аркана Арчер. Помню, што Аркана, по-моему, Арчер. І, па сутнасці, тут трошки складаней сказаць, што гэта. Калі, правду кажучы, я пакуль не думала над вось гэтымі двумя класамі. Гэта якраз такі волат для карлак, то есть гэта гігант, да, giant. Волат будзе у беларускім варыянце. І якраз такі Аркана Арчер я таксама не думала, але што гэта значыць? Па сутнасці, яна добра будзе страляць і выкарыстоўваць пры гэтым нейкую магію. В прынцыпе, гэта можна і зрабіць было раней з Астарыянам, па сутнасці у меня ёсць такі, але там трэба было спалучаць класы. Самае такое складанае гэта ўзяць рэйнджера, гэта чараўнік там павінен быць, хто там, вядома, гэта прайдзе свет і гэтак далей, там свая спецыфічная камбінацыя, перыядычна яе мяняць і гэтак далей, а тут па ідэі мы адразу атрымліваем за адзін раз гэта ўсё. Зноў жа, у Лейзель пакуль што нічога асаблівага няма, гэта я і проста пакуль взяла добры паляўнічы кароткі лук, які ў нас ёсць. А гэта у нас меч, які мы, падаецца, сперлі. Сперлі з неутилоіда. Не памятаю. І моя любімка карлак. Зноў жа, пакуль што нічога такога ў яе тут няма. Як бачыце, мы толькі 3 ўзровень. Так як яна у нас все-таки берсерк, у нас, да, ёсць амулет, які вось дапамагае нам, калі мы будзем атрымліваць шмат дамага. Калі вы можете пабачыць, больш усего у нас клан. У нас ачкова абароны гэта у Лейзель, яна ваярка, менш усяго у карлак, зноў жа, яе стандартнае абладаванне, тут яшчэ нічога няма. У нас база, бачыце, у майго персонажа 12, але простое, што ёсць дадатковыя асаблівасці, то бок дадаецца у нас вось яшчэ
3 за спрытнасць, і вось калі б гэта было адзенне, мы б яшчэ атрымалі за ўзровень мудрыні, да, бо вось якраз такі клас монаха нам гэта дапамагае. Яна гігант, зноў жа, у справе я яшчэ не прабавала, бо я трошкі забегла ўперод, каб я забраць, але я спадзяюся, што вось у будучыні выкарыстаю сваю дзяўчульку. Ось, я пра гэта знайшла, пакуль выкарыставаць не буду, ён усё роўна тут не варты. І вось пакуль што гэта ў нас справы на 3 ўзровень, што пра маю гераіню у нас ёсць монах, у нас есть прадзесвет і у нас есть чараўнік. Пакуль што нічога такого асаблівасцю. Ну, тут можна паглядзець, як якія ў мяне стасункі з дзяўчатамі. Самае смешнае, адзін з стрымераў, якога люблю глядзець, і ён таксама любіць гуляць у БГ3, ён кажа, што самае складанае гэта роман з Shadowheart, і я не ведаю, у меня уже Shadowheart дастаткова высокія стасункі, і моя гераіня, там уже з'яўляюцца опцыі, а можа мы пазнаёмімся? Бліжэй, тыры-пыры. Вось. Гэта смешна, і у іншае праходжанне я романсіла Shadowheart, гэта вельмі міленька было. Вось, але ўвогуле не складана, то бок гэта не так, як з Гейлам, гэта ўвогуле ты яшчэ прыкалюхі. Мне падаецца, Гейл самы складаны романс для мяне, па крайней мере, прынамсі, з таго, што ў нас ёсць. Ой. І тут мы прывялі Карлак у наш, да, лагер. Віл там уже пабухцеў, бо што яму рабіць. І нам трэба спадкі, бо у нас, бачыце, нічога нет. І нам павінны паказаць мульцік, па ідэе. Зараз паглядзім. One horn, the stink of Avernus, Advocatus Diaboli. Well, I'll be God's damned. The Blade of Frontiers. Thought I'd shaken you for good. That'll teach me to underestimate you. Karlach, the Archdevil Zariel's gladiator, come to burn the Sword Coast to ash. Я ўсё яшчэ не магу з гэтай пелісты. Нас нават цыцык няма. Ай, боже, ну якая яна прыгожая. Well, not counting the fuckers that need a good hurting. Shut it, devil. I know your kind. A heart darker than a shadow's nightmares. You'd cut a child's throat just to taste the blood. A devil? I didn't take the blade for a fool. I'm... A great fire roars through you. The fire of the first hell. You are Karlach, tearing through demons across a blood-red landscape of fire and volcanic cinder. The front lines of the Blood War. With every swing of her axe, Karlach fulfills Mistress Zariel's purpose. Proof, clear as summer sky. It's over, Karlach. It's time you feel the sting of the blade. I've tried to tell you. I'm not what you think I am. Another vision. Karlach's blade rays slicing through devils, Zariel's servants, as her eyes dart around, seeking escape. Will shudders with Karlach's desperation. She is a victim of the Blood War, not an agent of it. By Balduran's helm, No, I will not be tricked. You saw the truth. I may be an effective soldier, but I never wanted to serve Zariel. Legged it away from her the first chance I got. And yet you served. Will catches his breath and his lips straighten. Sheer dread twists his face. No! Devils cannot be trusted! Would you listen to sense? This doesn't have to end badly.
for either of us. You know monsters better than anyone. Can't you look in my eyes and see I'm not a devil? You don't know what this means. You don't know what you're asking me to do. I'm asking you to live, Will. I don't want to hurt you. And to be frank, I'd rather not find out how the blade got his name. I swear to you, on all I am not what you think. Shit! Shit. You really are no devil, are you? I've been deceived. Oh, thank the gods. Thought I was gonna have to take your head. You would have died in the attempt. But there have been enough threats today. Truce then, eh? Aye. Truce. I see the good in you, Karlach. I promise not to lose sight of it. Even when the hells burn hottest. Ну все. Да позарилися. Давай, понуди. You've been witness to a pantomime, I'm sorry to say. And I've played my part all too poorly. I can say only this. Karlach's not the only one who's had a villain's knife held to their throats. One night soon, when we make camp, the veil will be lifted, and I'll pay my penance. You're not in any danger, I promise. I can't say the same about me. Дякую. Я після таких слов вядома, ніхто нервуватися не буде. Конечно, конечно. Так, ідемо до моєї бубочки. Glad Will saw sense. Even more glad he decided to stick around. Takes a pretty slick mover to track down old Karlach. Fair. But still, the man's got a reputation for being lethal with that blade. I'm glad it's on our side. Так, зараз поглядім. Тут ёсць маленькі адзін фокус. Нам трэба сюды. Калі вы разбіваеце лагер, ну, такога плану, так, дзесьці на прасторы, на прыродзе, так бы мовіць, у палацы Shadowheart ёсць такі маленькі зэтлік. Бачыце? I'm glad you decided to join me. Што тут прикольна? У залежнасці ад таго, якіх вы стасунках з Shadowheart, рэплікі будуць мяняцца, калі вы сядаеце на гэты зэдлік. Калі у вас такія сабе, вы толькі там пачалі знаёміцца, яна будзе казаць, што тыпу я цябе сюды не запрашала, чаго ты села ці сеў. Але чым вы будзеце больш па сяброўку ставіцца адна да адной, тым больш ласкавая яна будзе станавіцца. Гэта адзін раз працуе, то бок калі я зараз сяду, яна не скажа мне нічога, бачыце, адзін раз працуе і так далей. І вы можете вось якраз такі так вось такія прыколы рабіць. Ну што, давайте спадкі. Let's see. Так, що у нас пахаваць? Берем алкоголь, берем рыбу. Ну, вядома, трэба не забываць. Грибы возьмем. Виноград возьмем. Цитрину, рыб. И 2 морквы. Угу. Сёння у нас спокойная ночь. Нічога такого. Так, мультик мы свой уже поглядели. Так, тихо. Не то. Няўжо у меня немає зелля для размоў з жывёламі? Тихо. Йо. Хе-хе-хе. Чух, ты мне пришел чух. Hope you're keeping well, friend.
Master. Friend. I stayed with him until I knew he was gone. I'll never forget him. But I'm glad to have met you. Налепший хлопчик. Так. Хі-хі-хі. Налепший хлопчик теперь з нами. Так. Нам треба вилізти і привести себе у порядок. Зараз, я сподіваюся, УБС не буде тут зашмат бухтеть, перешкоджать. Тому що усі УБС затрымлівае ўсе запампоўкі, якія ёсць, пераходы паміж сцэнамі. І вось мне гэта не падабаецца. О, Shadowheart хоча паразмаўляць. Што здарылася? There's something I want to talk to you about. Something important. I could have died in that pod, back on the Nautiloid. You could have died, spending precious moments trying to free me, but you did it anyway. I owe you my life. I'm trying to say that you've earned my trust in a way very few ever have. I want that to mean something. I want you to know more about me, at least from what I can remember. As long as I've prayed to Lady Shah, I've wished to serve her as a Dark Justiciar. There is scarcely a greater way to fully dedicate yourself to Lady Shah, save perhaps if you become the head of her church. To become a Dark Justiciar is to become the Night Singer's sword arm, her implement with which she will cast down the unbelievers and win the final battle to restore her perfect, endless darkness. It's all I ever wanted. I prayed it was my calling. But Mother forbid me from seeking to prove myself worthy of the rank. She said I was not ready. Not my mother, I should add. The Mother Superior, head of Lady Shah's enclave in Baldur's Gate. Sometimes I wonder if she would ever deem me ready. I owe her everything, and I only wish to serve, yet she can prove inscrutable. I don't know. Perhaps if I succeed in my mission and reach Baldur's Gate, hope has little place amongst Lady Shah's children. It's an illusion, a distraction. But for this, I hope my time will yet come. Thank you. I had a feeling you'd be understanding. Бачите, я ж казала. Гэта вельмі лёгка. Типу, я ніколі у плане романсу персонажу не намагалася, кроме Гейла. І мне вельмі дзіўна, што хтосьці штосьці кажа, што гэта цяжка. Не. І зноў жа, гэта не азначае, што трэба зусім пагаджацца там у плане персонажа ці яшчэ штосьці. Я звычайна абіраю ты варыянты, якія бы я абрала, напрыклад, у рэальным жыцці, прыбліжаныя да таго, што б я там абрала. Чаго? Баляха. У нас дыялог. That's far enough. What's your business down here? Answer honestly and maybe we'll kill you clean. Then your answer decides his fate as well as your own. So make it good. Можна було би паспрабаваць.
Ну, ризикнем. Ну, усілякі зробім quick save. Боже, яка вона пригожа. Ух. Давай. 12 немало, але дзяўчаткі могуць нам трошки дадаць бонусаў. У нас ёсць натхненне. Блин. Інтэлект заўсёды быў маім слабым месцам. Спробуем яшчэ раз. Ух. Що у нас у голові? Where in hell's is Rugen? I need that cargo. I never mentioned any cargo. And I don't care for people poking around in my head. Though it was subtly done, I'll grant you that. Maybe I can use you. We've disarmed the traps. Come down. Хлусня. Добре, пакуль што даробім сваю працу, і я трошки распавяду, дзе мы ўвогуле знаходзімся, бо, падаецца, гэтую частку я таксама пропусціла для запісу. Так, скараход вельмі добры заклён. Прыкол яго ў тым, калі мы выкарыстоўваем яго, гэта рытуал. На першым узроўні мы не вытрачаем нашы ачкі магіі, можна так сказаць, слоты магіі нашай. Вось. Калі мы масава, тады так, але масава, падаецца, яго і не можна зрабіць. Та, гэта рытуал, але, ну, як ёсць. Што тут ужо зробіш? У нас як ёсць, так ёсць. Вось. Ой. Что у нас тут есть? Ну да. Так, что нам патрэбна зрабіць? Да рэчы, калі у нас выходзіць вось так прачытаць думкі, мы ось доўга адпачынку атрымліваем магчымасць яшчэ гэта рабіць, не вытрачаючы на гэта больш рэсурсаў. Так, дадуму сабе моцы, бо мы слабыя, як я не ведаю, хто? Што ты можаш? Ты на нас накінуць пакуль нічога не можаш дадаткова. О, трэба змяніць, да рэчы, заклёны. Чамусь у мяне не тыя, якія бы хацела падрыхтаваныя. Блін, гэта я ўжо потым зменю. Тут так не зробіш. Толькі вось гэта можна змяняць. Гэта, бачыце, не магу зрабіць. Ну, що поробіш? Ладно, не поглядела, але наша любимая тут ёсць усё, що трэба дзяўчатам. Я не ведаю, чаму меня выключваюць іконкі. Зноў жа, магчыма, приколы ОБС. Тут ты тоже нічога не зробіш. Так, Лизель. У нас ось уже ёсць, да, приколы магічныя арканы. Арканы ёсць магічныя, господин. Ладно. Так, гэта у нас таксама базавае, што ёсць. Я сабе да спрытнасці дадаю. Ёй. Так, як усё ж таки стрэльба, яна ідзе ад спрытнасці. Так, і ты, моя сонейка, таксама. Гігант, ты у нас тут во. Таксама нічога на цябе дадаткова мы накласці не можам. Цікава. Монеткі ёсць, мы можам выкарыстоўваць монеткі. Гэта круто. Итак, мы у сховішчы з Зентарым. Зноў жа, калі вы ідзеце па першаму квесту герцага Равенгарда, вы можете знайсці, заўважыць, што хтосьці хаваецца у хлеве, і вось калі вы дамовіцесь, гэты чэчык вам кажа, што я тут Зентарым гэта такая групоўка крымінальная. Вось, і якраз такі, што, зноў жа, калі вы будзеце дамовіцеся з ім, ён вас прапусціць, дасть вам ключыкі, і вы такім чынам зможаце вось туды дабрацца. І гэта добра. Чаму? Таму што гэта нам дае, па-першае, магчымасць гандляваць, а дадатковая зброя і ўсё астатняе нам вельмі патрэбна. Акрамя гэтага, ён дае нам адразу доступ да некаторых квестаў. Некаторыя з іх нават у нас скончацца ажно толькі ў 3-м акце. Таму прапускаць гэта нельга, але калі у вас зусім будуць дрэнныя стасункі з
як його, з інтеримом, тут є одна приколюха, я зараз вам покажу. Але, як я й казала, з інтерим схлусили. Oh, enough Давайте. waiting. I crave blood. Ну, взорвемся. Attention! Ага. Класс, девушки. Blackets will be done. А нам сказали, что паски обешкодженные, это хлусня, паски не обешкодженные. Чому я взяла лейзель? Спрытность. У нас есть спрытность. Гэта галоўнае. І, на жаль, на працягу усього гэтага спуску у нас будуць паскі. Таму не бяжыце, калі ласка, а ідзіце асцярожна. Тому што, як я кажу, баха. Опа. Ха! Карлак, я рада, што табе гэта падабаецца. Малайчынка, Лейзель. Але зноў жа, калі у вас есть у камандзе Астарыен, гэта можна лёгка з імі зрабіць, або персанажам, напрыклад, вашаму, у якога добра са спрытнасцю. І уважлівасць. Бок рэйнджеры, мне падаецца, добра будуць тут падыходзіць. Паладзіны. Тут вось дзе... Я памятаю, што вось тут ёсць паска. Вось так. В прынцыпе, у кого увага, вось гэта ўсё. Так, пераключаемся. Still in control. Just. Ага. Don't get comfortable. Something over there. Вось. Што тут у нас ёсць? Зноў жа, калі вы по некім у вас пачаўся бой з інтарым, бо ў мяне такое было, а вы можаце гэты бой вырашыць вельмі лёгка. Ось якраз такі, калі вы заўважыце гэты рычаг, нават калі не заўважыце, проста ведаеце, што націснуўшы на яго, вы ўзарвеце ўсё гэтае месца. Бабах! Яно згарыць увогуле. Так што, ну, гэта калі вы такія... Чаго мне тут разбірацца? Бадабум, бадабім. Таму што тут можна пагуляць, але некаторыя часткі абмежаваныя, і гэта дрэнна, таму што. Так, трошкі прогуляемся. Каб нам было відавочна, бачыце, у Зантарыма тут камера. Тут хапае, ладно, не хоча камера сёння нам дапамагаць, усялякіх прыкалюх, але, вось, дарэчы, бачыце, усё гэта гарыць і падрываецца. Адна свяча з вашага інвентара і піу! Усё тут. Дзе мой О, мой каханы. Something's on my mind. Well, don't you cut a fine figure? Want your portrait done? If you have the gold, my pet artist will make you a most heroical likeness. Let's say we're his patrons, yeah? Found him wandering the wilds alone. He Не, needs ви його protection. скрали. And if his paintings cover our costs, so much the better, eh? Are you looking to buy him? I'm open to offers, mate. Threats? Not so much. Мне падаецца, ён выжыве. Пры такім выбаре. What? Kill him and the price of his drawings goes up? Блін, а Bloody може і clever, ні. that. Go on then. But don't kill him here. He's going to be a bleater. I know it. Так. Таким чином ми собі його приберемо і якраз таки ми зможемо потім його врятувати. I can't say I've ever been bought before. How much did I fetch? No, don't tell me. There's nothing so depressing as learning one's true value. Well, you should at least know what you've paid for.
I am the Oscar Fevras, at your service. A genuine pleasure. I'm in your debt, as is my patron. My betrothed, I should say. Assuming Lady Janeth still wishes to marry me after our little, falling out. You recall a recent scandal. A patriarch of Baldur's Gate who wished to marry a commoner. I did not run away. A date was never set. There were complications. Before my fame, my patron, there was another woman. One I planned to spend my life with. But when Lady Janeth offered me a future, well, it felt only right to mention my past. Right, but unwise. I was forced to retreat into the countryside, to paint and to clear my head, to choose, I suppose. Да рэчы, забегаючы наперад, хочу сказаць, што гэта вось якраз такі прыклад чалавека, і не буду казаць мужчыны, таму што і ў жанчын такая можа сітуацыя быць, калі не могуць адпусціць мінулае. Бо Чал, там літаральна ўсё ў сваім жыцці, калі б не мы, мог згубіць нават сваё жыццё, таму што ён нават у пасмерці не можа адпусціць жанчыну, якая з ім не хацела быць. Там, карацей, квест, конечно, вельмі анекдотычны, але, на жаль, такое бывае і ў нашай рэчаіснасці, таму вельмі паказальна. Oh, absolutely none. Fame and wealth suit me very well, no doubt. And yet, I think of that first love, and I hesitate. Likely I'm going mad. Та, ти варіант. Regardless, we have more immediate concerns. Your reward once I've returned to the city, for one. Mm-hmm. Say, I don't suppose you could spare some coin, could you? Ease the discomforts of the road some. Бери. A hero to the hilt. Seek me out in the city. Truly. Beneath my brush, you'll live forever. Mm-hmm. Until Baldur's Gate, then. Вали. Ми зробили добру Так. Something I can help you with? Fancy that? Чаму нам Брэм вельмі патрэбны? У Брэма ёсць адна прыкольная штучка, якой зараз няма. Яна, падаецца, з'явіцца пасля. Гэта тытанавая цыбуля. Тытанавы лук, які вельмі класны, ён вельмі заходзіць на Астарана, напрыклад, на любы яго білд. І нават да 3 акта ім класна карыстацца, то бок усю можна гульню. Але так як я у нас Лейзель будзе ось якраз таки выкарыстоўваць, то для яе будзе гэты таксама лук вельмі карысным. Пакуль што мы пазбавімся ад таго, чаго нам не трэба. Гэта у нас... Гэта пакуль пакінем на ўсялякі. Гэта мы адправім нашу скрыню. Гэта дамо. Мінус харызму. Гэта пакуль аставім. Можам пакуль што нават і або сабе, або Лейзель аддаць. Дадзім Лейзель, прадамо. Хай будзе. Так, трэба. Гэта пакуль трэба. Не трэба. Не трэба. Нашы павучата. Пакуль што хай будзе. Гэта таксама адправім. Хай будуць. Так, дзеўкі, вы можете нешта у вас прадаць? Можам, в прынцыпе, вось гэта прадаць. Тут таксама ёсць. Тады я магу сваю таксама аддаць. Трошкі грошы у яго ёсць. Мядзведзік. Таксама аддаму.
Яно нам не патрэбна. Я бы яшчэ штосьці прадала, бо у нас зусім трошкі грашэй, але пакуль хай будзе як будзе. Таму... Не-не-не-не-не-не. Я забылася на галоўную кнопачку. Вось. Потым мы атрываем то, што нам трэба. Can't show you the good stuff till Zaris gives the say-so, mind. Friends of the Zen only. Зара. Так, ну пашлі да нашай дзеўкі. Даецца, ось сюды можна прайти, прасцей усяго. З інтэрэму увогуле не вельмі прыемныя людзі, калі мы кажам пра лор, бо па лору шмат да іх пытанняў, калі мы ўжо ідзем да D&D. D&D. Дарэчы, у D&D выйшлі новыя кампаніі, і героямі адной з гэтых кампаній гэта ў нас Мінск, і гэта, дарэчы, Карлак. Так, заглянем. Looks empty. Читали. Подобрали. Так. Берем усё, что лежит. Усё, что можно взять. А? Чашка. Always room for more. Багет. Таксама падказка, калі вы бачыце, што гарыць нешта чырвоным, значыць, калі вы туды залезеце, будзе кража, вам будуць тавар рабіць. Калі жоўтым ці нейтральным ось такое, то тыпу нічога. Сосыскі. Адправіць да скрыні. І пайшлі да зараз. Зараз замалёка. Это Not жарт many не для can ўсіх. talk their way into a Zentarim outpost. I could use someone with your skills. Interested in a job? We're the finest mercenaries on the coast. We can provide you with anything. For a price. If you've got coin to spend and problems to solve, the Zen will relieve you of both. But today I'm offering work. Not looking for it. Some of our people are missing. More importantly, so is their cargo. Find them. Keep them alive if you can. Failing that, just bring that shipment back. Unopened. I'm offering hard coin, not idle answers. All you need to know is that I'm willing to pay a hideous sum to get it back. Unopened. Good. Backtrack along the road to the east and look for a wagon. Bodies. The usual. Time was. No one dared touch a caravan bearing our colours. Find whoever did this and remind them why. Праверым наш журнальчик. Ну, гэта то, што мы зрабілі з Оскарам. Вось якраз такі. Окі-докі. Гэта для нас важна. І што яшчэ раз мы зробім? Гэта пераправерым Брэма. І калі ўсё, як я думаю. I made a bucket of coins off him. Something I can help you with? Fancy that? So do I. Але так, пакуль што лука у яго... А, гэта наше. Всё, значыць, всё, як я і думала. Ага. Так, значыць, з'явіцца, калі мы выканаем квест. Can't show you the good stuff till Zaris gives. Всё. Пытанняў няма, ўсё зразумела. Так. Here goes nothing. Дарэчы, мы можам... А ну-ка. А нам трэба тэлепартавацца. Не, прасцей будзе выйсці. І так,
Квест з Андарему по свайму апісанню дастаткова просты. Так, сапраўды там будзе частка людзей, на іх напалі гнолы. Мы такі ўжо бачылі з вами ребятак, такія антропаморфныя гіены. І так выйшла, што вось яны не могуць выйсці. Гэтых гіен, дарэчы, вы можете даволі хутка знайсці, нават проста калі будзеце бадзяжыцца по мапе, але з імі не проста так біцца. Я памятаю, калі я першы раз праходзіла, гэтая бойка у мяне, я не ведаю, колькі раз я перапраходзіла, таму што я полезла з яшчэ маленькім узроўнем, нават тут трэці такі сабе. А трошкі прасцей, дарэчы, гэтую бойку праходзіць, калі у вас якраз такі ваш дурч, да, цёмная спакуса, Dark Urge, таму што можна дамовіцца трошкі. З галоўнай гнолкай. Ось. І яна будзе на вашым баку біцца. То бок бойка ўсё яшчэ будзе складаная, але можна. Праблема будзе толькі ў чым. Калі вы падходзіце з боку зентарыйцаў, яны такія, давайте біцца разам. І ўсё ж такі у тебя 2 дадатковых веера. Вы, правда, імі не можете кіраваць, але тым не менш, ты тут усё сидзіш. Окей, сядзі. Звычайна ён збягае. Ну, ок. Вось, але у іх там аўтакіраванне. А калі ты падыходзіш з боку гнолаў і там тое-сёе, яны табе не дапамагаюць. Таму такое сабе. Так, тут я, падаецца, ўсё аблутала. Тут яшчэ ёсць у нас адзін маленькі секрэцік, але мы пакуль туды лезці не будзем. Чаму? Потым раскажу. Так, нас тут, як і заўсёды, запапоўнуюцца нашы тэкстуры і шэйдары. Так, што ў нас па квестам? Вось, нам трэба сюды. Гэта квест Карлак. Чаму? Таму што мы вось тут можам нешта атрымаць. І вось якраз такі тут у нас таксама нам на шляху гэта гнолы і ўсё астатняе. То бок нам сюды. Да. Я вельмі дрэнная ў накірунках, таму будзем спадзявацца, што неяк дойдзем. З мінусаў гэта так, тут мы не адкрылі гэтую яшчэ вобласць, таму тут няма у нас хуткага перамяшчэння. Ну, нават не прасцей вось так пайсці. Галоўнае павароты усе не згубіць. Ну, тут, в прынцыпе, не складана. Тут на самай справе бліжэй, чым можа падацца. Ось, гэта вось гэта падае. Во, першыя нашы чэчакі. Давайте з імі Шо, мы прыйшлі гуляць, каб размовы размаўляць? Так. Чаму лепей за ўсяго пачынаецца вось непрыкметнай атакі, таму што яна нам дае бонусы, і гэтыя могуць злякацца і нават прапусціць свае хады. Братик, тихо, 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 братик. О, бляха, ой, бляха. Скотины, яны меня пачулі, ці што? Так. Робім галоўнае наша это. Правильно, трэба ворага аглянуць. Шосці я магу на себе накласці? Не. Я накласці нічога не магу, таму потім. Ввогуле, конечно, Куда кидаться? Цікаво. Бляха, адышоў. Было ж вось. Тихо, дзе? Ці. Хто? Хто з пацанов быў? Ну, ладно. Вы шо, здзекваецеся? Ну ты, канешне, лашня. Во. Поехали.
Бабам! О, гэта добра. Так, наш колокольчик. Задалёка, гэта дрэнна. Гэта дрэнна. Гэта таксама далёка? Всё далёка, всё далёка. Тут я боюся, тут я боюся. Так само. Ты гляди. Так, я ўсе гэтае самае ёсць кінула. Але ў нас нічога такога няма. Фаербол ёсць. Тады мы скарыстаемся нашай дадатковай дзеяй і мы возьмем сабе алебарду і скастуем яе сюды. Усё яшчэ нас не дадало ў бойку. Прикольно. Тады прыйдзецца зрабіць вось так. Чаго? Let's march. Так. Пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу. Мы ў небяспецы, мы ў небяспецы. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Падыходзіць да хлопцаў я не хачу. Што мы можам зрабіць? Так, мы можам іх, дарэчы, масава атруціць. Right then. Ну, трошки. Праблема ў тым, што я тут асабліва не магу са сваёй герані вырабляцца, таму што она што можа. Таму, пакуль мы яе чапаць не будзем, мы адыдзем. І ўсё ж такі яна зблізу пакуль можа больше. Уже лютуе. Ау. Неприємно. А де Лазель? It's hot in here. Карлок. Давайте поглядим. А, это Лазель у нас. Фух. Братан, братан. Поехали. Трошки наперед пройду. Побыть ось так. Ты на себе увагу перенимай. Няблага. Няблага. Так. Ты пакуль зрабілась гэтую штучку. Вось гэтай пакуль выкарыстоўваць не хачу. Хай яго рызыкнем. Так, ну ты пакуль прыгажонька асабліва нічога не зробіш.
просто тут постой. Трохи відхилюся. Бігче можу? Ні. Ну, тоді просто його так. Бум! Це просто бойка з ножа. Так, ось так, трошки... Ой! Наушник випав. По пацучинаму можна ось на свою карысць усе гэтыя бокі перарабліваць. Але, вядома, гэта не заўсёды працуе. Я не хацела з тобой размаўляць. Good thing for Will that Karlach called a truce. A tiefling that mighty would shred him to pieces and burn the remains. Now, what did you need? Та... просто... It seems like Will and Karlach will play nice from now on. Saves us having to pick sides. Мне подобається. І Карла таке, ну дякую, бляха. Copper for your thoughts? I'll tell you all about it after we've taken down those paladins I'm after. Believe me, it's worth the wait. Тобок у нас сегодня это просто разобраться с паладинами и дойти до Роза. Поглядим, калі з паладинами ўсё будзе хутка, потому что з імі бляха цяжка. Яны чэчыкі такі сабе. Лут. Это добра. Лут нам патрэбен. Чаму? Потому что мы не шчукі. Так, тут мы, падаецца, хадзілі. А, не, вось у нас тут яшчэ будзе бойка. Зараз тады гэтых пакуль лутанем. Хуценька там паб'емся. Грошыкі. Так, я беспрынцоўная, я лутаю усіх нябожчыкаў. І што вы мне зробіце? Жыццё яно такое. Так, прочитаем. Ой. И теперь мы идем сюда. Да сядь ты, господи, боже мой. Breathe quiet. Move with care. Free for the taking. Добра, я забыла, што з гэтымі прыдуркамі гэта не працуе. Ну, выбачаюся, прыдуркаў. Тут іншая справа. Пашлі, значыць, біцца. The creature's eyes roll back in its head. Ой, Equal вось parts гэта bliss and agony. сумная частка. Her awful smell irresistible. And while her blood feast has filled her, the hyena is not yet sated. Come! See! My flesh becomes new flesh! You hear what comes next before you see it. The sharp snapping of bones, and a yelp of pain as her body starts to twist and undulate. You watch with cold realization. This isn't the end of one life, but the start of another. Her darling pups will not be of her own species. Gnolls bring forth their iniquitous litter from many corpsed wombs, including hyenas. You land a swift strike against her skull. She yelps, then goes still. Whatever horrific creature was growing inside the hyena dies along with her. Гэта жорстока, але так трэба, таму што народзіцца гнула. Айо! Концентрацыю згубіла. Непрыемна. Непрыемна.
слухайте, певно. Covered. On my way. Тут без нашого наставлення, на жаль. Але вже як я. Ти гляді, витримала. Хай буде. Victory awaits. On the move. Полепшу позицию возьму. Это нам без разницы, на кого накинуть. Time to press ahead. Ништяк. Fuck yes. Ought to do it. А? Хто? Ага, поспел родиться. Дрененько. Трошки тебя. Я не хочу покой. Використовувати. Fury. I am death. Make way. Ризикнем. Угу. І ён сослеп. Survival is all that matters. Don't waste a step. Лут. І у мене від'їхали, до речі, наушники. Що я нічого не чую. Беремо все, що є. Нам треба все це буде потім продавати, бо нам треба нові речі. Так, поки не брати не буду, это Благо. Так, это... И надо... А так... Эх. Ай, шкода і гієн. Гэта ситуацію всього того. Я ж не звір, не жавёлак, шкода. До речі, вуші
нам для чаго патрэбны? Гэта для зелля хуткасці. Зелля хуткасці дае нам дадатковую асноўнае дзеянне на 3 хады. Потым, канешне, адкат такі сабе непрыятны. Але калі у вас такая бойка, калі вось трэба штосьці хутка перамагчы, і у вас даволі такія, персонажы, там, напрыклад, набафаныя, то, канешне, найлепшы варыянт гэта вось якраз таки выкарыстоўваць гэта. Потым гэта хасл, такое ёсць закляцце. Гэта можа быць закляцце як там са скрутка, хтосьці ведае з вашых персонажаў, таксама яно ёсць і на зброі. Некаторы. Не пачытала, ладно. Потым прачытаю, што. Возьмем. Нам трэба ўсё. Да господі, колькі ў нас прыпасаў. Гэта добра. Падбірайце ўсю ежу, якую ёсць, потому што акцыі другім ежы няма. Яна ўся будзе сапсаваная. Там толькі будзе алкаголя. Вось, калі у вас п'яны майстра, так, гэта падклас гэтага манаха, тады, канешне, раю яго выкарыстоўваць. Вось мы дашлі да паладзінаў, дарэчы. Мы з імі яшчэ не размаўлялі. Мы тут знаходзілі карлак. Вось, дарэчы, там. Зараз прабяжымся. Нешта трэба паглядзець. Але, падаецца, я ўжо ўсё сабрала. Што мне тут было патрэбна? Гэта калі што тут на карлак нападалі, тут і яе крывя таксама ёсць. Так. Вот. Справа такая. Я не падаю, памятаю. Вось. А дзе нам патрэбна адна вельмі цікавая рэч. Вось, дарэчы, карацей, у гэтага чаліка ёсць ключык, і гэты ключык увесь час, то ён павінен быць, але адбываецца нейкі глюк. Опа. І ён перыядычна знікае. Як по-новаму свеціцца. Цікава. Фарба не цікава. Это возьмем. Я ж хацела на Вальзель колечко накинуть. Каб ей было больш тут чаго. І зробім добрую рэч. Хай яго. Дарэчы, гэта, дарэчы, нам тут шлях. Ось сюды, калі я не памыляюся. Да квеста з антарыйцаў. Але тут можна і так абысці. Ось сюди, калі прайсці. Там будуць нашы антарыйцы. Але нам надо тым шляхом, так як у нас цёмная спакуса, то мы з вами скарыстаемся нашай магчымасцю, прынамсі, дамовіцца з галоўнай устаі. В прынцыпе, я гэта блутаць магла бы і потым. Што мы зробім? Калі мы пойдзем так усім складам, нам трындзец. А мы можам зрабіць інакш. Мы што зробім? Мы пойдзем, пакінем, дарэчы, это глюк, які ў мяне ніколі ні ў адной версіі не праходзіць, калі што тут паразітаў няма, але ці ёсць? Проста яны не знікаюць, нават калі іх выкарыстаеш. Не знаю, чаму. Алхімія. Брынк. Рецепт. Що по зелям? Давай. Потім комусь еліксир. До речі, вельми класний еліксир. Гранати. Це так само нас не цікавить. Нас все, що цікавить, це лікування і розмови з жывёлкамі. Так само на гэта потым. Так. Што мы зробім?
Нам треба брик. Я пойду сама Not as bad as it could до have. гэтых шлыханых паладзінаў. Паразмаўляю там з імі. Тыры-быры, тосі-босі, так бы мовіць. Зараз локацию просто зроблю больше такой. Открою. Сюда можна пролезть, там бойка з імі складаная будзе. Не ведаю чаму, з такіх пачатковых боек вось яна сапраўды складаная. Так, пройдем мимо жанчынкі. Яна карысная, а можа зразу ад ёй выйдзе пагандляваць. Need any supplies? We've fewer mouths to feed now. The Lord of Justice sent us after a devil haunting this area. We squared off against her. We lost. Talk to Anders if you want the details. I don't have it in me to recount the horror. Боже, як я адыгрываю. Акторка. Дрэнна. Але прынамсі у ёй ёсць грошы. Гэта ўжо добра. Грошы мы любім. Ай. 78. Мало. О, кабачок. О, вось гэтая штука хорошая. Ну, такое себе. Просто чым далей па гульне, тым лепей у гандляроў з'яўляюцца рэчы. Бо у вас узровень лепей, там грашэй у тэорыі павінна быць пабольш. Таму ты такое. Ну, пашлі, хай нам там лапшу на вушы будуць вешаць. Хай раскажа. Our scouts told us you'd come. Я спадзяюся, то, што мне ад'ехалі навушнікі, у вас у гульне ўсё роўна будзе запісвацца. Так, мы сябе выдаваць не будзем. Мы такія зараз тыры-пыры, тосі-босі. Блин. I'm sure she's invented a fascinating history of our crimes. The truth is far simpler. We are paladins of Tyr, Lord of Justice. He sent us after an infernal being straight out of the Nine Hells, hiding in the form of a one-horned tiefling, Karlach. Цікаво, новий діалог, то все завжди цікаво. Yesterday, she butchered an entire family. We were lucky to survive our encounter with her. Then you'd be very stupid indeed. Блин! Poor Karlach. Allied with the first Я хотела быть самой разумной, гуля меня прогуляла. Блин. Quickly destroyed. Zariel will find this all terribly funny. Поспробовать с ними биться? Даже меня зараз отлупять. Уйди! Ау! Ау! Так, тихо. Ее идея. Хап-хап-хап-хап-хап. Крадитесь, девки. Тихенько отшиняем двери. Тихенько. Тихо, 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 гуля. Тыры-пыры, девки заходят. Девки заходят. Так, ты моя сонника. Чен-чен-чен-чен-чен-чен. 20% дрена. Пупсик мой. Пупсик мой.
55. Можна розкручувати. Ну, що вийде, то вийде. Бам! Що з ним? Тихо. Ти в порядку? Ти в порядку? Блін. Не прикольно. Так. Иди осторожно сюда. Так. Знаю пока что. Коробка, подойди. Не! Стой! Стой! Чого я зробила? Карлик, иди сюда. Это день? Треба було рані з'їсти. Ладно. Махчимо протягнем. Де? Не хочеться. Що у нас є додаткового? А ти і той інший, так? Кастрація, дрена. Ну ладно. Що ж, бойку запорола, так що ж тут тепер? Бэм. Бэм. І ти у нас, красуня, О, дякую великі. У нас есть гэтыя дзве дзеўкі, а гэта памерла. Вось тут мы можем скарыстацца вось гэтай прикольнай штучкой. Поглядим, что будет. Нормально. Так. Гэта говно вось тут стаіць. До речі, не користалась. У нас і гэта є штука клёвая. Угу. Рискнем. Поехали. О, добре. Ударили. І додаткова дія. Нормально. Провокує. Ну, тони нам капці. Капши. Так. Сонце моє. Надія на тебе. А чому? Ти ж боїться, чому я не можу скористатися? Це додаткова ідея. Можемо тебе ж струс задати. Ну, поехали. Дренно. Але ми станем ось так. Сонце моє, прийми удар на себе. Не, это на несколько. Так сложись. Нормально. Лизель, вытягни все. Покой стреляться не будем. Нам главное его просто добить. О, скотина. Скотина. Я ведала! Я думала, что он будет меня бить! Сучара! Так. Есть одно маленькое, что я люблю робить.
Ай, ні, ай, ні. Тихо, тихо, тихо. Need to stay focused. What's the plan? Угу. Ready. Бляха, у него додатковое деяние теперь. Блин, ненавижу я ее. Блин. Карлак, Соника мою. Ау. Уже. О. Тихо, мы усіх воскресім. Нам галоўнае зрабіць зараз што? Правильно. Забіць гэтага чэчака. Больше я нічого рабіць не магу. Как? Нема. Выйду подыхать по свежему поветру. Так. Не долететь. Не долететь. Так, мы у тяжким стане. Мы у тяжким стане? Что у нас есть? Померлого у нас тут побач нема. Гэта можна або на сябе кінуць потым, або куды яшчэ. У нас есть... Саме так сабе, у меня там больше нема гэтай. У нас есть фаербол, але фаербол нам не той, каб трэба. Ну, поспробуем. И ты засталась, собака малая. Так. Мы зробим, накинем на тебя. И коли что, прыми удар на себя, шлюха. А, Лазеля отчуняла. Классно. Коли я тут думала, и она уже в порядку. Так, не. 50. 15. А что у нас по звычайным? Так, Еленку. Забыла зрабіць самое главное. Так. Наприклад, коли ми її 50, 50, 50, 50, 15, 50, 50, ну, ризикні. Дрена. Значит, зробим что? Зробим. Подхилимся. Поехали.
Вот это дрэнна. Вось гэта дрэнна. А можа і не. Карлак. А, я уже отъехала, да? Find a route. Так. О. Ты погляди. Так. Трошки покадить. Fury, I am death. Класс, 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 класс. Все цудовно, девки. Толькі. Давайте спочатку меня воскресим. Да-да-да-да-да-да. Где воскрешалки? Так. Иди сюда. Воскреси меня, коли ласка. А у кого воскрешалки есть? Я что, все себе забрала? А, не, у Карлок есть. Карлок, перекинь. Шэдоухарт. Шэдоухарт. Ой. Коли ласка, воскреси меня. О, дякую велике. Помирать мне не подобається. Так, зараз ми хутенько. Что у меня по статам тут? Моц у меня есть, до речі. Магчыма. Мне нават гэта прасцей аддаваць Карлак. Цікава. Так, тебе заклёна фактычна не засталося. Дрэнна. Але мы з іншага боку хутка падымемся па ўзроўню. Що таксама неблаго. Хай будзе. Будзе хадзіць, свяціцца. Keep it together. Так. Fuck them. Fuck Zariel. I won't go back. I'm never going back. And if any of Mummy's little friends want to pick up where the others left off, they'll find nothing but a pile of ash. That's right, she won't. She can't. She couldn't even lay a finger. Ось так, дзеці, виглядає нервовий зрив трошки. А? What a charmer. Глядзіце, класна, я гэтага ніколі не бачыла. Вось гэта я разумею. Яна... Тихо, успокойся. Мы все опаленные, Карлок, ёлки-палки. А! Я не хочу помирать. Хай побегай, девка. Все добре. Ага, все. Поплыла. Ай. Бляха, гэта было классно. Мне сподобалось. Гэта было цудоўна. А, у меня есть эликсир жахи крови.
Не хочеться. Nothing hurts anymore. Що, як? Had to let off a little steam after facing off with those ignots. Я такого ніколи не Granted, бачила, the мені fire's подобається. lasting a little longer than it should. How do I look? Careful, soldier. If I burn any hotter, I might explode. Engine heats up the whole system enough not to get burned. Hopefully it will hold together long enough to get tuned up. Let's move, huh? I'm running high and in the mood for a fight. І саме наше класне – це лутання. Давайте тут трошки і скончим. О, це, до речі, неплохо. Тому що мені подається, яно і так по часу зайняло час. Я не ведаю. Скажите, калі ласка, ці вам цікава увогуле глядзець, таму што я планавала праходжанне першага акту зрабіць, і, дарэчы, нам тут не так, што шмат чаго засталося, ну, калі казаць так. То бок, калі вы хочаце, я магу больш сканцэнтравацца на бойках, на абладаванні, то бок на тым, што для таго ці іншага нейкага, не ведаю, вылецела таксама слова з галавы. Білда можа падыходзіць, вось, і менш там на дыялогі ўсё астатняе, ці наадварот, ці яшчэ як. Бо мне хочацца ўсё ж такі, калі што, зноў жа, калі вам не падабаецца, я далей магу сабе ўсё тут сама праходзіць, мне ўвогуле, мне толькі за радасць, калі кажучы, правду. Вось, таму не ведаю. Пакіньце свае каментары, можете сказаць мне, дзе я тут ступіла, бо мы бачылі, дзе я ступіла і дзе памерла, бо, ну, часткова проста, што я, правду кажучы, не ведаю, як пакуль што гуляць за свайго персанажа, таму што яна па сутнасці ўсё і нічога, да, бо ў ёй ёсць нейкія здольнасці розныя, але яны, ну, іх немагчыма нармальна выкарыстоўваць, таму што... Таму што... Ну, таму што яны ніякія. Вось, таму неяк не выйдзе. Вось. Але не ведаю. Магчыма, штосьці з гэтага выйдзе. Вось. У любом выпадку, калі ласка, напішыце, што вы як адчуваеце, каб я магла ўсё гэта скарэктаваць. Зноў жа, не хочацца вам іх глядзець, ну і не будзем. Я далей буду записываць дэмкі, потым закончым то, што ў нас ёсць, да, прыстанак зла, мы перайшлі да другой часткі, будзем каналізацыі. Вось, потым да лабараторыі ўжо дойдзем. У нас гэта ўсё яшчэ прыгоды Віціка, які вам не падабаюцца, дарэчы, судзячы па праглядам. У нас ёсць і маленькія гульні, ну, як сказаць, не маленькія, але такія трошкі іншага плану гульні, ўсё ж такі. Да, у нас Little Nightmares, я толькі першую серыю запісала, яшчэ трэба праходзіць. Акрамя гэтага ёсць і яшчэ цікавыя штучкі, які бы мне хацелася вам паказаць. Так што у вас што гуляць у нас... У мяне хапае, а вось усё залежыць ад, што вы хочаце глядзець. Вось і ўсё. Таму што, на жаль, я не думаю, што я вельмі такі цікавы хост, які тут усё можа вам пу-пу-пу-пу-пу, да, каб вы выключна прыходзілі мяне паслухаць. Вось, але, магчыма, вам проста хочацца нешта паглядзець, як серыял нейкі. Вось, і мне бы хацелася, каб гэта былі тыя гульні, якія вас цікавяць. Вось. Як заўсёды нагадую, што меня завуць Кацярына, гэта канал Кот. Не забываем, што вы заўсёды можете ставіць падабайкі, вы можете ставіць антыпадабайкі, але калі ласачка, напішыце тады ў каментарах, чаму, каб я магла пакрашчыць свой контент. Не забывайте, что вы, в принципе, можете писать комментарии со своими пожаданиями, со своими пожаданиями в плане полепшения контенту, у пожаданні у плане у во что поиграть. Например, я ведаю, что вышла новая гульня «Училась Арт». У нас одна из таких серий
ёсць у цікавостках, можете паглядзець, да, пра сошал, пра сацыяльныя сувязі. Вось. Можа гэта штосьці, можа у вас, я не ведаю, штосьці дзесьці, якія ёсць пажаданні ці думкі, ўсё заўсёды пішыце. І мы з вамі, як звычайна, яшчэ пачуемся і яшчэ пабачымся. Па-па!